Добры дзень, шаноўныя сябры, добры дзень, шаноўнае спадарства. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка, і я, Вячаслаў Сіўчык. Будем казаць пра тыдзень з 23 лютага па 1 сакавіка 2026 года. 24 лютага. 4 гады таму РФ пачала паўнамасштабнае ўварванне ва Украіну. 28 лютага. Пачатак вайны ЗША і Ізраіля з Іранам. 26 лютага. Артыкул Міколы Статкевіча «Апокалипсис завтра. Зона смерти на балконе». 23 лютага урад Нідэрландаў ачоліў адкрыты гей Роб Этэн. І 26 лютага чарговая сустрэча ў Маскве Лукашэнкі і Пуціна. І пятае. 23 лютага, 91 год с дня нараджэння Яўгена Лугіна. 23 лютага, 119 гадоў з дня нараджэння Станіслава Станкевіча. 23 лютага, 123 гады з дня нараджэння Вінцэнта Жук-Грышкевіча. 23 лютага, 135 гадоў з дня нараджэння Міхаіла Пеятуховіча. 24 лютага, 91 год з дня нараджэння Рыгора Барадуліна. 24 лютага, 99 гадоў з дня нараджэння Надзеі Дземідовіч. 24 лютага, 124 гады з дня нараджэння Янкі Геніюш. 25 лютага, 79 гадоў з дня нараджэння Яўгена Шатохіна. І 25 лютага, 117 гадоў з дня нараджэння Сяргея Дарожнага, Сяргея Серады. 26 лютага, 86 гадоў з дня нараджэння Уладзіміра Пузыні. 26 лютага, 108 гадоў з дня нараджэння Пятра Машэрава. 26 лютага, 135 гадоў з дня нараджэння Паўла Корчака, Язэпа Лагіновіча. 26 лютага, 133 гады з дня нараджэння Язэпа Гайлевіча. 27 лютага, 138 гадоў з дня нараджэння Яўхіма Бялевіча. 1 сакавіка, Дзень памяці Уладзіміра Жылкі. 1 сакавіка, Дзень памяці Віктара Шутовіча. 28 лютага, Дзень памяці Канстанціна Кірнажыцкага. 25 лютага, Дзень памяці Клаўдзія Душ-Душэўскага. 25 лютага, Дзень памяці Уладзіславы Луцэвіч Станкевічанкі. І 24 лютага, Дзень памяці Ядвігі Ша Антона Лявіцкага. Натуральна, самая галоўная падзея для света на тыдні, які мінуў, была Іран, але ж для нашага рэгіёна трагічная дата 24 лютага, калі 4 гады таму назад пачалася татальная вайна в Украіне з акта агрэсіі пуцінскай Расіі супраць Украіны. Вы ведаеце, што планы былі за 3 дні захапіць Кіеў. Гэтыя планы грунтаваліся на тым, што Крэмль і Лубянка по всему свету магутна выкарыстоўваюць так званую мягкую силу. Вкінуты былі в Украіну вельмі вялікія грошы для того, каб там працавала пятая калона, для того, каб там ішла інфармацыя прамаскоўская па тэлеканалах, дзейнічалі прамаскоўскія партыі. Ну, беларусам это зразумела, таму што таксама вялікія грошы вкладаліся в мягкую силу і в Беларусі. Некаторыя дзеячы гэтай мягкай сілы, яны зрабіліся дзеячамі, актарамі якраз 2020 года. Хотел бы нагадаць, што праход расійскіх танкаў праз тэрыторыю Беларусі на Кіеў, ён якраз закладаўся гэтымі дзеячамі в 2020 годзе. Але ж замест узяцця Кіева за 3 дні адбыўся цуд на Днепры. Калі Зеленскі стал прэзідэнтам, шмат маіх знаёмых, якія былі на Майдане і служылі в ЗСУ, вось яны пайшлі, звольніліся з службы. І все яны пайшлі ваяваць за Кіеў. Это дастаткова магутная сіла, таму што праз АТО прайшло к моманту. агрэсіі Расіі каля 400 тысяч чалавек. І практычна гэта был Майдан, які зрабіў цуд на Дняпры. Пасля былі перамогі далей украінскіх войскаў до 23 года, до так званого контрнаступа, які праваліўся. Пасля была адстаўка Залужнага, і мы бачым уже некалькі гадоў, як адбываецца паступовая паўзучая акупацыя Расіі Украіны. На жаль, зараз сітуацыя значна горшая, чым была в 22 годзе, таму што няма покуль падстаў лічыць, што вот высілкі Трампа, а он же год не может дамагчыся, каб был мир ва Ўкраіне, яны прывядуць да нейкага хаця бы часового замірэння, якое абсалютна неабходна ўкраіне. Асабліва улічваючы тыя жахлівыя дэмаграфічныя паказчыкі, якія там ёсць, і гэты паказчыкі, якія раз звязаны з расійскай агрэсіяй. Натуральна, беларусы падтрымлівалі і падтрымліваюць Украіну, але ж адначасна нельга закрываць вочы на тую палітыку беларусафобскую, якую адразу распачаў Владимир Зеленскі в сваіх карысных інтарэсах. Таму што варванне Расіі ва Украіну, яно прагназавалася, пра это казалі і не толькі выведкі ЗША і Вялікай Брытаніі. І натуральна тое, што практычна да Ірпеня даехалі расійскія танкі, і там был першы мост взорваны. Это таксама шмат аб чым сведчыць. Украіна панесла просто жахлівыя страты, практычна забіты уже Майдан, забіты сотні тысяч украінцаў, асноўная маса з якіх былі нацыяналісты, патрыоты. Это вельмі страшныя і жахлівыя ахвяры, якія прынесены таму, што в свеце есть расійскі імперыялізм, які да гэтага часу не асуджаны. Хацелася, каб Украіна все-таки выстаяла, і хацелася, каб Расійская Федэрацыя, гэтая сённяшняя імперія зла, развалілася. І мы памятаем эту трагічную дату, мы памятаем беларускіх патрыотаў, якія масава выйшлі в падтрымку Украіны в Беларусі, за што шмат хто з іх заплаціў уласнай свабодай. Спадзяемся, што не знішчана будзе прага да волі ва Ўкраіне і Украіна пераможа. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, калі ласка, глядзіце YouTube канал Вячаслава Сіўчыка, мой YouTube канал. Калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Каментуйце, задавайце пытання, лайкайце і, хто можа, калі ласка, акажыце фінансавую дапамогу, бо яна вельмі і вельмі патрэбна. Гэта можна зрабіць па першай спасылцы пад гэтым відэа. Свой да свайго па свае. 28 лютага пачатак вайны ЗША і Ізраіля з Іранам. Натуральна, гэта падзея сусветнага маштаба. Блізкі ўсход — гэта таксама вельмі выбухова небяспечны рэгіён, адкуль можа пачацца і трэцяя сусветная вайна, гэтак жа як трэцяя сусветная вайна можа пачацца і з Беларусі, на вялікі жаль. Я думаю, вы ведаеце, што атака была моцная, вельмі ракетная, бомбавая і дронамі. Іран атакаваны был Ізраілем і Злучанымі Штатамі Амерыкі. Ведаеце, што загінуў Хаменеі, аятала Хаменеі, і шмат хто з кіраўніцтва Ірана. В адказ Іран уже нанёс удары не толькі па Ізраілю, але ж па арабскіх краінах Персідскай затокі, где ёсць амерыканскія базы. Была атака французскай базы. В свеце по-рознаму паставіліся да гэтай атакі на Іран, якая уже привела до того, что пачалася вайна. Разглядаюцца планы і наземных аперацый, і цалкам магчыма, Что могут быть абсолютно розныя варианты. І зараз ніхто дакладна не можа сказаць, чым закончыцца гэты узброены канфлікт. Кажу тое, што ёсць беларускія нацыянальныя інтарэсы, тое, што казаў уже на мітынгу в Варшаве. Мы абсалютна зацікаўлены, каб не было так званай аб'яднання васі зла, в які ўваходзіць і Іран з сённяшнім кіраўніцтвам. І, на вялікі жаль, туды Лукашенко загнаў нашу Беларусь. Вот гэты рэжым аятолаў жахлівы, он саюзнік Лукашэнкі, таму мы зацікаўлены, каб гэты рэжым был зрынуты. І другое, мы абсалютна салідарны с народам Ірана. Вечная памяць тым грамадзянскім, якія загінулі падчас гэтай бамбёжкі, жахлівыя звесткі, которые прыходят аб тым, што загінулі дзяўчаты, калі адна з ракетаў трапіла в школу. Нагадаю, што іранскі народ шмат уже што заплаціў, бо некалькі десяткаў тысяч загінула, калі былі масавыя дэманстрацыі. Всего пару месяцаў тому назад, напрыканцы 25 года. Іран наогул вельмі складаная краіна, там ёсць меншасці, там не все шыіты і не все персы. Там ёсць моцная меншасць курдаў, якая, натуральна, дыскрымінуецца, як это робіцца во всех свеце. Ёсць азербайджанцы, там дастаткова стракатае насельніцтва. Таму вельмі мы салідарныя са всім народамі Ірана і вельмі спадзяемся на тое, што адбудзецца все-таки іранскі цуд. Хаця Іран зараз мае сілы і па-за межамі сваёй краіны, і в Польше, напрыклад, Варшаве, паліцыя уже пачала узмоцненую ахову амбасада Злучаных Штатаў Амерыкі, Ізраіля, Ірана і іншых бліжнеўсходніх краінаў. Таму што нават в спакойнай Европе могуць быць эксцэсы. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, калі ласка, запрашаю вас в краму по продажы кветак в Варшаве по адресу Кабельская, 6. Там вы можете заўсёды замовіць і набыць эксклюзіўны, вельмі прыгожы букет ці проста кветкі. Прыходзьце, свой да свайго па свае. 26 лютага в телеграм-канале Миколай Статкевич з'явіўся артыкул «Апокалипсис завтра. Зона смерти на балконе в Двукоссях». Гэта вельмі моцны крок Мікалая Статкевіча, які, нягледзячы на тое, што ён яшчэ знаходзіцца не в самым лепшым фізічным стане, але ж праінфармаваў пра сваю пазіцыю і папярэдзіў беларусаў о той небяспеке, якая ёсць. Это что наша краіна может быть ареной ядерной войны. Абсолютно слушна написано, что такая небяспека ёсць, пра яе ведаюць. Наогул вся Европа жыве в перадваенным часе, толькі вот беларусаў заганяюць в ранейшыя часы. Режим Лукашэнкі там летні в часы камуністаў, а на дыаспоры чамусьці вырашылі жыць в 2020 годзе, хотя теперь 2026. Тое, што это артыкул Міколы Статкевіча, это дакладна, таму што я ведаю ад палітвязня, які з ім размаўляў, калі была дэпартацыя, якраз тэма ядерной небяспекі вельмі турбавала Статкевіча, он прасіў, каб на дыаспоры таксама в гэтым кірунку рабілі дзеянні, бо гэта сапраўды смяротная небяспека для беларусаў. Вы ведаеце, што ў 25 годзе в Беларусі нарадзілась толькі 58 тысяч немаўлятаў. Вось калі нарадзіўся Мікола Статкевіч, тады па 200 тысяч беларусаў нараджалася в Беларусі. Эта лічба азначае, што в 2100 годзе не будзе больш 5 мільёнаў насельніцтва Беларусі, нават калі не будзе вайны. А верагоднасць вайны вельмі вялікая. Хотел бы нагадаць, што яшчэ калі не было. Тотальной войны ва Украине, развязанной Путиным, в часы Барака Обамы в Амерыцы на штабных вучэннях абмяркоўвалось пытанне, што будуць рабіць, калі Расія нанесе удар і не ядерны удар, правядзе агрэсію супраць адной з краінаў НАТО. І вот была такая прапанова нанесці удар по Беларусі. Матывацыя была вельмі проста, што гэта все-таки не Россия, вось, і не будзе адказа ядерного з боку России, потому что все все-таки боятся ядерной войны. Таму тэма абсалютна не новая, небяспека, якая вісіць над Беларусю. Мы заўсёды праводзілі акцыі падчас вучэнняў «Захад», на якіх адпрацоўваліся ядерныя удары і па тэрыторыі Польшы, і па тэрыторыі краінаў Балтыі, і па тэрыторыі краінаў Скандынавіі. Вось, на вялікі жаль, нас ніхто не падтрымліваў. Меня вельмі насцярожвае тое, што чамусьці заходнія выведкі не могуць знайсці тактычную ядерную зброю в Беларусі. Это вельмі кепскі знак. Ну а пра ўсё астатняе Мікола Статкевич напісаў, ён в адкрытую звяртаецца да беларусаў, заклікае разам все-таки стаяць супраць той небяспекі, якая абсалютна не ёсць нейкая штучная ці выдуманая. На жаль, у меня тут асабліва аптымізма няма, таму што маю свой сумны досвед. Я чытаў даклад 26 красавіка 23 года пра небяспеку якраз расійскай ядернай зброі для Европы, як яны это все рыхтавалі десяткі гадоў. На вялікі жаль, асабліва розгаласа не было, хаця справаздачу чамусьці пра мой даклад паказалі па ОНТ. Вось. Але кажуць значна больш пра той же «Арэшнік», чым пра тактычную ядерную зброю в Беларусі. А яна вельмі небяспечна, таму што вот эти все штучныя гульні, што тактычную прымяняем, а стратэгічную не, яны прывядуць да страшных падзеяў, і вельмі не хацелася, каб магчымая трэцяя сусветная вайна унесла яшчэ больш жыццёў беларусаў, чым першыя дзве, якія ўжо былі. Мікола Статкевич абсалютна слушна заклікае беларусаў звярнуць не толькі ўвагу, але ж дзейнічаць, каб не было жахлівых сцэнароў для беларускага народа, які сёння просто в катастрафічнай сітуацыі. Самае апошняе. Чаму тотальны тэрор і палітычныя рэпрэсіі в Беларусі уже шосты год? Яны не только не сцішыліся, зараз рэпрэсіі павялічваюцца. Тлумачэнне вельмі простае. Такім чынам вот эта лукашэнкаўская банда рыхтуецца да вайны. І ніхто не будзе ў іх пытаць наконт прымянення ядернай зброі. Сама вайна – это страшная небяспека для Беларусі, это супраць нашых нацыянальных інтарэсаў. Прымяненне ядернай зброі супраць краіны, якая перажыла Чарнобыль, это таксама злачынства. І беларусы мусяць все зрабіць, каб такого злачынства не было. Чацвёртая падзея, аж две навіны. 23 лютага урад Нідерландаў ачоліў адкрыты гей Роб Этен. Між іншым, это самы малады прэм'ер-міністр за всю гісторыю Нідерландаў. Ён прадстаўляе парламенцкую меншасць. Яна вельмі стракатая, ягоная партія, якая ліберальная, але ж там паміж трымя партіямі ёсць і хрысціянскія дэмакраты, такая вось хрысціянская дэмакратія цяпер в Заходняй Еўропе. Я, калі шчыра, вельмі здзівіўся не таму, што там адкрыты гей зрабіўся прэм'ер-міністрам, я думал, что у них давно уже адкрытыя геі былі на такіх пасадах. Адразу гэты малады прэм'ер-міністр праявіў зайздросную актыўнасць на міжнароднай узроўні. Вось, ён вельмі пылкі прыхільнік Украіны, што есть пагроза для Украіны в будучым, між іншым. І меня таксама в Нідерландах вельмі здзівіла, таму што, напрыклад, ультраправая партія, которая там есть, якая таксама не пазбаўлена. сексуальных меншасцяў, бо такая краіна. Вось, яна практычна выйграла папярэднія выбары, не гэтыя, папярэднія парламенцкія, тым, што падняла тэму, што моладзь не можа атрымаць кватэры в Нідерландах, вельмі багатай краіне. Вот этого я таксама не вельмі моцна чакаў. Я хотел бы все-таки, каб в Нидерландах было все добра. Я заўсёды паважаў в гісторыі гезаў, партизан марскіх і лясных, якія змагаліся яшчэ з гішпанцамі за незалежнасць Нідерландаў. Народ, які таксама шмат што перажыў за сваю гісторыю, перажыве ён і гэты перыяд, калі все больш і больш робіцца адкрытых і неадкрытых геяў сярод моладзі, тому что розныя сацапытанні паказваюць, в такіх краінах Заходняй Европы, дзе пайшлі на эксперымент, доля моладзі каля 30%, якія гомасексуальныя. Вось. Але ж все мае нейкую свой пачатак, все мае свой конец. Я вельмі спадзяюся, што адродзіцца і хрысціянства в Нідерландах, і все-таки там памяняюцца шмат якія рэчы, і той эксперымент, который праводіцца апошнія некалькі десяткаў гадоў, ён завершыцца, і свабода будзе свабодай, а не тое, што это перавага нейкіх меншасцяў. І вот это якраз меншасці не только сексуальныя, але ж і рэлігійныя, і расавыя, все часцей часцей в Заходняй Европе займаюць вельмі важныя пасады. А в этот час якраз 26 лютага адбылася уже чарговая сустрэча в Москве Лукашэнкі і Пуціна. Они там гадзіну паразмаўлялі, пасля у них было паседжанне незаконнай і нелегітимнай так званай саюзнай дзяржавы. Зноўку скажу тое, што казала яшчэ на менскіх мітынгах: заўсёды вельмі страшна, калі гэтыя дзве пачвары, якія в цесным партнёрскім саюзе, хаця не кажуць пра себя, што яны адкрытыя геі, вось калі гэтыя два старыя пачвары сустракаюцца, потому что іхнія планы нічога доброго не могуць прынесці ані Беларусі, ані суседзям Беларусі. Тут таксама вельмі важны момант был то, што зразумелі все, што будзе атака на Іран. Зараз вельмі моцныя антитрампаўскія настроі. А нагадаю, что Александр Лукашенко, и он вошел в Раду мира, куды не вошла ни Россия, ani Китай. Дастаткова сур'ёзная атака была с Москвы персонально на Лукашенко наконт менавіта Рады мира. І тут по-рознаму там каментуюць, што адбывалася ў Москве 26 лютага, хаця асабліва каментаваць няма магчымасці, ну якая там розніца, што запусцілі там цягнікі са Смаленска, Віцебск ды Воршу. Вось навіна на такім узроўні. Больш кажуць каментатары нейкія свае адчуванні, прычым часам абсалютна не мае под гэтым ні глебу. Тым ліку я звярнул увагу на сказ, который проскочил от Лукашенки наконт того, что в Китае зайздросцят адносінах Беларусі с рэгіёнамі России. Неяк по-дурацку там хтось з каментатараў это пракаментаваў. Вось. А насамрэч это таксама адкрытая пагроза Пуціну, што акрамя ўжо дастаткова атавістычнай імперіі зла Расійскай Федэрацыі ёсць вялікі сходні брат КНР, які таксама дастаткова моцныя пазіцыі мае в лукашэнкаўскай рэжыме і таму і в Беларусі. І гэта зноў такі нічога добрага не кажа для нашай беларускай будучыні, в якой не павінна быць месца ані Лукашэнкі, ані імперскай Расіі. Свой да свайго па свае. Шаноўныя беларусы Варшавы, калі ласка, запрашаю вас на традыцыйную акцыю, якая адбываецца ў нядзелю а 14 гадзіне каля помніка Каперніка. 8 сакавіка а 14:00 помнік Каперніка. Будзьма разам. Свой да свайго па свае. 3 лютага 91 год з дня нараджэння Евгена Лугіна. Ён актывіст Беларускага народнага фронта «Адраджэння», стваральнік і старшыня Беларускай сялянскай партыі, былы вайсковец, вельмі сумленны беларус, які быў практычна на всех сур'ёзных мерапрыемствах, якія адбываліся падчас барацьбы за незалежнасць і барацьбы з лукашэнкаўскім рэжымам. На вялікі жаль, з 2006 годзе ён уже в небеснай Беларусі. В гэты же дзень, 23 лютого, нарадзілася два вядомых дзеяча беларускага адраджэння і дзеяча эміграцыі: Станіслава Станкевіч, які літаратуразнаўца, ён вядомы яшчэ быў у калабарацыі, ачольваў барысаўскую структуру пры нацысцкай акупацыі. І Вінцэнта Жук-Грышкевіча, абсалютна легендарнага дзеяча беларускага адраджэння, шостого старшыню рады БНР в 70-82 годзе, пра якога я распавядаў пазамінулым сваім відэа. Таксама ў гэты жа дзень 135 гадоў з дня нараджэння Міхаіла Петуховіча. Гэта беларускі літаратуразнаўца, педагог, трапіў пад камуніст, практычна он заклаў беларускае літаратуразнаўства. Вось, трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі і был расстреляны в Менску 20 снежня 1937 года. 24 лютого 91 год з дня нараджэння Рыгора Барадуліна, дзядзькі Рыгора, цудоўнейшага беларускага паэта, класіка беларускай літаратуры, адно з заснавальнікаў Беларускага народнага фронта «Адраджэння», сябра Сойма БНФ, чалавека, якога вельмі добра ведаў, которого вельмі паважаў, які сябраваў з вялікім Владимиром Караткевичем, з вялікім Васілём Быкавым. Я ніколі не забудуся, як дзядзька Рыгор перажываў, калі ішло пахаванне Васіля Владимировича Быкова. Вельмі светлы был чалавек, сапраўды адданы беларускай справе, вечная памяць. В гэты же дзень нарадзіл 99 гадоў з дня нараджэння Надзеі Дземядовіч. Я меў гонар таксама яе ведаць. Гэта удзельніца Кенгурского паўстання, потому что за тое, што она была в СБМ при нацистской оккупации, она трапіла под камуністычныя рэпрэсіі, она долго была в Казахстане, ратавалась от рэпрэсій, але ж все равно яе знайшлі чекісты, кинули в ГУЛАГ, практычна паламалі все свое жыццё, все яе жыццё. Вот, и она удзельніца знакамітага Кенгурского паўстання в ГУЛАГу. Здольна была вернуться в Беларусь, и она со Слонимщины. Пасля жыла в Менску, працавала, инвалидность у нее была спачатку другой группы, пасля першай, вышла на пенсию и удзельнічала практычна во всех акциях сур'ёзных, якія праводзіл Беларускі народны фронт «Адраджэння». І для меня вельмі вялікі гонар, что другую книгу ее вершей, презентацию проводил я на управе БНФ. Прожила она вельмі долгое жыццё, лишь на вялікі жаль, яна не дачакалася, калі не будет вот этой лукашэнкаўскай банды при ўладзе, бо пайшла в небесную Беларусь в 2020 годзе. Абсолютно свядомая, святая беларуска. 24 лютого 124 гады з дня нараджэння Янкі Геніюш. Гэта беларускі дзеяч, лекар по прафесіі, муж Ларысы Геніюш. На магіле Геніюшу я па некалькі разоў у год бываў, калі был в Беларусі. Был скрадзены ён разам з сваёй жонкай чекістамі з Чэхаславаччыны, хаця яны не мелі ніякого права. Асуджаны яны былі камуністычным судом, трапілі в ГУЛАГ, але ж выжылі там і здольны былі вернуться в Зельву. Лариса Гениуш, я нагадаю, так и не приняла советское грамадзянства. А Янка Гениуш працаваў лекарам, его там любили, он был вельмі файны лекар. И сышел уже в 1979 году в наш час в небесную Беларусь. 25 лютага 79 гадоў з дня нараджэння Яўгена Шатохіна. Это беларускі мастак, вельмі вядомы актывіст Беларускага народнага фронта «Адраджэнне», кіраўнік фракцыі БНФ гарсавеце Пінска, сябра Сойма БНФ, чалавек, які вельмі шмат што зрабіў падчас нашай хвалі нацыянальнага адраджэння. Мы памятаем пра Яўгена, вечная памяць. 25 лютага 117 гадоў з дня нараджэння Сяргея Дарожнага. Это псевдоним, сапраўднае прозвішча Серада. Гэта беларускі паэт, які трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі. Пра яго казалі, што он был вельмі таленавіты. Вось, его осудили на 8 гадоў. І вось якраз перед самым вызваленнем ён загінуў в ГУЛАГу в 43 годзе. І 26 лютага 86 гадоў з дня нараджэння Уладзіміра Пузыні, который я таксама цудоўна ведаў. Это музыка, педагог, дудар. Все практычна наши акцыі адбываліся, калі з дудамі ішоў Владимир разам з сваім сынам. Это все было велічна. Это был абсолютно адданы беларускай нацыянальнай справе чалавек, які сапраўды в сваёй галіне шмат што зрабіў, і беларускіх дудароў шмат цяпер, і это вельмі добра. І, как заўсёды, калі я чую дуду ці іншыя наши народныя інструменты, бо не толькі дудар быў, ось я заўсёды прыгадваю гэтага цудоўнага беларуса Уладзіміра Пузыню. 26 лютага 108 гадоў з дня нараджэння Пятра Машэрава. Практычна все маё дзяцінства і юнацтва прайшло, калі кіраваў Беларусю Машэраў. Абсалютна трагічная фігура, абсалютна чорная фігура для Беларусі. Ён прыйшоў да ўлады ў 65 годзе, стал першым сакратаром. Ён был настаўнікам, пайшоў в партизаны. Нагадаю, што вся партизанка была чекистская. Ён рабіў сур'ёзную кар'еру па камсамольскай спачатку, пасля па партійнай лініі, был добрым арганізатарам і праводзіў просто узорную русіфікацыю Беларусі. Шмат якія праблемы, якія мы сёння маем, это вынік дзейнасці, антибеларускай дзейнасці менавіта Пятра Міронавіча Машэрава. Шмат якія заслугі его папярэднікаў якраз наклались на его. Так атрымалася і пабудова заводаў, вось, і тое, што пашпарты далі селянам. Вось, ён сапраўды быў кантактны, ён арганізатар быў вельмі добры, што адначасна не саромеўся публічна клясціся, што ніводнага гістарычнага будынка в Менску не пакіне. Тады яму не ўдалося гэта зрабіць, але ж гэтую чорную справу дарабіў пачвара Аляксандр Лукашэнка, потому что практычна все гістарычныя будынкі, которые еще бачыў, калі был подлеткам, знесены падчас кіравання Аляксандра Лукашэнкі. Сам Лукашэнка да его вельмі так ставіцца з зайздрасцю, менавіта таму і нават знялі праспект Машэрава и перевели его в праспект Пераможцаў, былую паркавую магістраль. Мы памятаем пра Машэрава і памятаем, што калабарацыянізм савецкі, камуністычны, ён жахлівы для нашего народа. 26 лютага 135 гадоў з дня нараджэння Паўла Корчака. Это партийный псевдоним. Насамрэч его звали Язэп Лагіновіч. Вельмі такая каларытная фігура, пра яго можна фільмы здымаць. Ён был эсэраў, вось, але ж дзякуючы антибеларускай палітыкі польскіх уладаў пайшоў в КПЗБ. І такі был эпізод, калі он нелегальна переходил з адным кіраўніком КПЗБ мяжу савецка-польскую, его захапілі в Столбцы, и целый отдел ОБШАСова с БССР ворвался в Столбцы, устроил там серьезную такую битву за гэты город, так, и вызваліў Язэпа Лагвіновіча з турмы. Вось, он пасля зноў пошел в Польшу, его неаднойчы там маглі і забіць. Вось, але ж, нягледзячы на што, ён выжыў. Вось, і уже в Советском Союзе трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі як польскі шпіён і быў знішчаны самімі камуністамі в 40 годзе. 26 лютага 133 гады з дня нараджэння Язэпа Галевіча. Это абсалютна невядомае прозвішча для большасці беларусаў. Это каталіцкі ксёндз з Латгаліі, які таксама шмат што зрабіў. Ён выкладаў беларускую мову в гімназіях беларускіх, якія былі не только в Даўгаўпілсе, вось, вёл казанні беларускай мовы, вось, трапіў таксама пад камуністычныя рэпрэсіі, 45 годзе 10 адседзел, 49 годзе, прабачце, вось, выжил там, вернулся в Латгалию и пахаваны там, где дзейнічаў як каталіцкі ксёндз. 27 лютага 138 гадоў з дня нараджэння Юхіма Бялевіча. Это таксама вельмі вядомы дзеяч беларускага нацыянальнага адраджэння. У него таксама вельмі сур'ёзная біяграфія. Самае галоўнае, мусіць, тое, што он был в першым урадзе БНР міністрам юстыцыі, пасля был еще міністрам фінансаў. Вось, ён працаваў в БССР, трапіў, натуральна, пад камуністычныя рэпрэсіі як беларус і загінуў в ГУЛАГу. 1 сакавіка дзень памяці Владимира Жылкі, таленавіцейшы беларускі паэт, які знішчаны был камуністычнымі рэпрэсіямі в 33 годзе. 1 сакавіка дзень памяці Віктора Шутовича. Это яшчэ адзін беларускі ксёндз, публіцыст. Пражыў ён доўгае жыццё, трапіў таксама пасля вайны пад камуністычныя рэпрэсіі, але здольны был вярнуцца і памер на Беласточчыне. 28 лютага дзень памяці Константина Кірнажыцкага. Это беларускі гісторык, беларускі педагог, які таксама трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі і загінуў в ГУЛАГу в 42 годзе. 25 лютага дзень памяці Клаўдзія Душ-Душэўскага. Это вельмі вядомы дзеяч беларускага адраджэння, шмат што зрабіў. Тут вот, выкарыстоўваючы вось этот цёмны час, спрабуюць его зрабіць аўтара аж сцяга. Сцяг был вядомы і да Душ-Душэвіча. Вось. Ну, просто есть ягоныя ўспаміны. Ён, правдападобна, рабіў эскіз сцяга для Беларускай Народнай Рэспублікі. Переследовался он рознымі уладамі, і польскімі, і советскими. Жил в межвоенный час в Літве Ковенской. Вось. Пасля войны трапіў в ГУЛАГ, здольны был вернуться в Литву, працаваў в Вільні, пахаваны в Каунасе в 59 годзе. 25 лютага дзень памяти Владиславы Луцевич. Дзявочае прозвішча Станкевич, называли яе Станкевичанка, так было прынята ў беларусаў 100 гадоў таму назад. Это жонка Янкі Купалы, але ж яна таксама выдатнейшы дзеяч беларускага адраджэння. Вось, сама пісала вершы і вельмі шмат што зрабіла для того, каб памяць пра яе мужа, геніяльнага Янкі Купалы, засталася. Яна была першым дырэктарам музея Янкі Купалы і до конца жыцця заставалася сапраўднай беларускай, нягледзячы на камуністычнае панаванне. 24 лютага дзень памяці Ядвігіна Ша. Сапраўднае імя і прозвішча Антон Лявіцкі. Гэта выбітнейшы наш дзеяч, грамадная ягоная роля в станаўленні беларускай літаратуры, в тым ліку ён аказаў непасрэдны ўплыў і на Янку Купалу, і на шмат каго з іншых беларускіх пісьменнікаў і паэтаў. Памер ён 22 годзе, у яго было дастаткова шмат дзяцей, але так атрымалася, што і жонка яго памерла в жабрацтве в 45 годзе, калі не памыляюся, в Нежыне. І дзеці таксама трапілі пад рэпрэсіі. Дачка ягоная Ванда Левіцкая была жонкай Лёсіка. Вось. Два сына ягоныя таксама трапілі пад камуністычныя рэпрэсіі, і ніхто з ягоных внукаў уже не павярнулся в Беларусь. Все яны засталіся жыць в России. Так вось жахліва камуністычныя рэпрэсіі ударылі па Ядвігіну Ша, цудоўнейшаму беларускаму пісьменніку, якого раю чытаць.